Творчы калектыў брэсцкага тэатра лялек крочыць да сучаснага мастацтва і шукае новыя формы для дыялогу з гледачом. Ці атрымаецца філасофская размова без слов? Шановныя гледачы, я прапаную вам паглядзець спектакль «Боскі адбітак» і паразважаць пра вечныя тэмы жыцця і смерці, кахання і здрады. «Боскі адбітак» – праект эксперыментальны, прадметна-пластычны, візуальна-матэрыяльны спектакль, якога ў гісторыі тэатра лялек яшчэ не было. У спектаклі няма ні адзінага слова. На думку рэжысёра-пастаноўшчыка Александра Янушкевіча, любое канкрэтнае слово ўсё псуе. Таму размова ў пастаноўцы ажыццяўляецца праз музыку, святло і рухі артыстаў. Были такие общие наметки, да, там, горбунья, да, там ожиревший. Но это если это облекаешь в какую-то словесную форму, значит, оно становится нарративным и становится как бы, ну, такой дешевым. Вот. А мы старались все-таки быть как бы над историей. И уже работа зрителя непосредственно отгадывать вот эти ассоциативные вещи. І хаця ў спектаклі без слоў верагоднасць забыць мізансцэну і тэкст раўняецца нулю, пэўныя складанасці выклікалі самі дэкарацыі. У літаральным сэнсе акцёры на сцэне змагаліся з 30-кілаграмовымі кубамі паралона. Дробныя дэталі з яго можна рваць на кавалкі. З велізарных кубоў штосьці будаваць, кідаць, цягаць па сцэне, знаходзіць у іх суцяшэнне і спакой. Увогуле ж на афармленне дэкарацый пайшло каля паўтоны гэтага матэрыялу. Первый раз с таким сталкиваемся. Мы же это называем как эксперимент, потому что впервые мы это делаем. И вот в этом было тяжело понять, что надо будет сделать, как это сделать, так, чтобы это было доступно, может быть, ну, понятно для зрителя. Но мы думаем, что мы с этим справились. И справились, как говорится, даже с поролоном. Мы его победили, мы его даже ели. Вот. Поэтому я думаю, что мы его победили и справились, то есть, с задачей, с которой нам изначально было, может быть, непонятно. Шмат чаго ў працэсе працы над спектаклем дыктавала сама якасць матэрыялу. Прадбачыць, як упадуць велізарныя паралонавыя кубы, немагчыма. Таму і пластыка ў спектаклі хутчэй мазгавая, а не пастановачная. Это сначала необычно, но потом это заставляет тебя показать зрителю, насколько важен язык тела, насколько это очень сильно захватывает, особенно если учиться у хореографа этим вещам. А также наш режиссер подсказывал нам, как можно это все выразить именно телом. Калі ў пастаноўцы класічнай мы бачым завязку, развіццё, кульмінацыю і развязку, то ў боскім адбітку звыклай храналогіі падзей няма. Не існуе тут і сюжэту, як і ўвогуле і п'есы, па якой ставіўся спектакль. Гісторыя складаецца з пазбаўленых канкрэтыкі навел пра жыццё, смерць, каханне. Гэта фантазія рэжысёра пра тое, у чым жа ёсць адбіткі чароўнага. Але ж у першую чаргу той самы адбітак – гэта і ёсць сам чалавек. Артисты, режиссеры, они разговаривают посредством спектакля, да? То есть это получается такой вот разговор в театральной форме. А уже рассказать об этом словами, это уже как бы, ну, это не наша
юрисдикция. Да? То есть мы как говорим спектаклем. У нас здесь нет ни у кого какого-то образа, вот ты там плохой, или у тебя образ хорошего, вот. Мы здесь это не показываем. Хороший, плохой. Показываем, может быть, какую-то внутреннюю жизнь. Каждый для себя вынесет свою. Вот. Может быть, мы что-то еще не допоказали, но это уже дело зрителя. Самі стваральнікі характарызуюць пастаноўку як візуальнае даследаванне, у цэнтры якога чалавек і спрадвечнае самапазнанне. У дыялогі паміж творчай групай і глядзельнай залай галоўнае, на думку Александра Янушкевіча, задаць матыў гісторыі. І якім бы ні было ў гледача стаўленне да таго, што адбываецца на сцэне, яно будзе правільным. Гісторыя саломапляцення налічвае не 1000 гадоў. Свой пачатак бярэ яна ад старажытных абрадаў, звязаных з культамі саломы і хлеба. Нашы продкі верылі ў боскую сілу збожжа, яго здольнасць зберагаць у сабе жывародзячую сілу прыроды. Лічылася, што яна велікадушна аддае яе не толькі сцёбламі каласам ураджаю, але і ўсім, хто датыкаецца да іх. Здаўна выкарыстоўвалі беларусы салому і для вырабу розных прадметаў, ёмістасцяў для захавання збожжа, мукі, солі, прадметаў хатняга ўжытку, адзення, жаночых упрыгожванняў і шмат чаго іншага. У сучаснай Беларусі рамяство саломапляцення не толькі не знікла, а наадварот, перажывае сапраўдны рэнесанс. На нашей выставке представлены работы из фондов Краеведческого музея. Авторы этих работ знаменитые соломоплетельщицы. Это Гаврилюк Вера Ильинична, Пивоварова Юлия Викторовна, Шацкая Галина Генриховна. Это знаменитые мастера Центра дополнительного образования детей и молодежи города Бреста. И еще у нас есть работы из Каменецкого дома культуры. Даўно не сакрэт, што беларуская саломка не проста вядомы выраз, а ўжо нацыянальны брэнд. Простыя сцяблінкі злакавых, здавалася, такога немудрагелістага матэрыялу у руках сучасных майстрых ператвараюцца ў сапраўдныя залатыя шэдэўры. Як іх зрабіць, ведаюць у студыі «Каласок». Менавіта гэтае аб'яднанне прадставіла на выставе ў краязнаўчым музеі вялікую частку кампазіцый, выкананых у самых розных тэхніках – аплікацыі, інкрустацыі, саламянай скульптуры і не толькі. Очень рада даже, что сюда нас пригласили на эту выставку, чтобы показать наше народное творчество. И здесь вот можно увидеть и соломенные пауки, тоже много, не все, конечно же, но сделанные нашими руками детей, ну и со мной вместе. Вот картин много разных в аппликации с соломкой, инкрустации, шкатулочки есть, и плетеные разные вещи, изделия, и по старинному плетению, спиральное плетение, вот такие горшочки мы тоже плели, и периодически так где-то проплетаем. И чисто декоративное плетение из соломки, разные вазочки, корзинки, цветы. Даже вот и скрипку тоже вот заинтересованные дети более сложные вещи могут сделать. Выстава «Саламянае золата Беларусі» у Брэсцкім абласным краязнаўчым музеі будзе дзейнічаць да 9 снежня. Не прапусціце! Старадаўнія і велічныя, паўразбораныя і адцалелыя, заможныя і бедныя будынкі, маўклівыя носьбіты памяці нашай гісторыі. Шмат чаго яны бачылі, шмат каго ведалі на сваім вяку. Здание флигеля было построено в первой половине XIX века. Принадлежало оно самому владельцу палацика Валенсию Швыковскому. Значит, во флигеле находилась оранжерея. В оранжерее содержалось около 1000 видов различных экзотических растений. Это и камелии, орхидеи, пальмовые деревья, восковые, апельсиновые. В 20 веке хозяин сменился, владение принадлежало графине Вере Клейн-Михель, и флигель собой представлял гостевой домик. В советский период во флигеле находилась и библиотека, и художественные мастерские, и даже квартиры. Сёння у невялікім і на першы погляд нічым не прыкметным паркавым флігелі музея сядзібы Пружанскі палацык адбываецца вялікае таямніцтва, а якое даведаемся зараз.
жыцці, так і ў творчасці. Галоўнае – увайсці ў свае дзверы. За дзвярыма паркавага флігеля ціха парыпвае ганчарнае кола. Пах сырой гліны прыемна казыча нос. Два мужчыны чаруюць над пакуль што бясформенным пластом гліны. Геннадзь, малодшы майстар, з дзяцінства бегаў на гурток падробнай пластыкі да Віталя Івановича Рамановскага. З той пары душа і рукі быццам прыкіпелі да падатлівага матэрыялу. І калі малады чалавек пачуў, што ў доме рамёстваў з'явілася патрэба ў скульптары, адразу зразумеў, свой шанец упусціць нельга. Есть, то есть, живой материал, ну и с него уже делаешь по мере того, что нравится. То есть, вот, круг крутить кому-то, то есть, нравится, тот крутит. А вот, ну, как бы, а с пластикой, если больше, ну, конечно, на начальном этапе надо вот учиться с мелких вещей, то есть, такие как свистулька, ну, шкатулки, там, сундучки, что-то подобное. І хаця ганчарнае кола Геннадзь круціць не так даўно, з глінай ён даўно на «ты». Тлумачыць, для ганчарных работ патрэбна гліна тлустая. Бедная будзе дрэнна ляпіцца і трэскацца пры апале. Без жалю цісне шэрыя камячкі, прышлёпвае і мне, каб стала яна аднароднай, гладкай, без ніводнай бурбалкі паветра. Изделие, когда крутишь, ну, бывает, что попадают, то есть, пузырьки вовнутрь. Ну, и это уже, то есть, может привести к браку. И тем более при обжиге, если внутри где-то в стенке оказался пузырек, он просто может лопнуть, ну и то есть разнести всю работу. Вот, для этого она перебивается, и потом вот такая прессуется в такой хорошенький шарик, чтобы лишний воздух ушел оттуда. Спецыяльная прылада для падзелу камяка дае зразумець, ці прыдатная гліна для выкарыстоўвання. Бурбалак у сярэдзіне няма, можна адпраўляць на ганчарнае кола. На ім Геннадзь працягвае камячыць гліну, то ўзніме конус, то опусціць яго да цилиндра. Мы перемяли, а сейчас центруем и выставляем цилиндр. То есть, чтобы практически не было видно кручения. И, ну, то есть не бьет нигде ни в какую сторону, стоит идеально ровно. Аснова любога вырабу – роўны полы ўнутры цилиндр з дном і стенкамі аднолькавай таўшчыні. Ад гэтага залежыць бездакорнасць будучага вырабу. Затым пачынаецца яго пераўтварэнне ў вазу, збан або іншы задуманы выраб. Калі выпадкова перабраць з вадой, трымаць форму ён не будзе, проста размокне. Таму важна сабраць усю лішнюю вільгаць унутры і звонку. І вось урэшце апошні штрых – дэкаратыўнае афармленне. Застаецца вымыць, насуха выцерці рукі і вызваліць збан з ганчарнага кола. Берем аккуратно, подхватываем. Оп. Вот он может сдеформироваться. Геннадзь не толькі вучыцца сам. На майстар-класы да яго ўжо прыязджалі дзеці з сацыяльнага прытулка пасёлка Сонечны. А пакуль майстар чакае на гурток новых вучняў, час дарма не марнуе, аточвае навыкі. І заўсёды побач нязменны яго настаўнік Віталь Рамановскі. В итоге свайго стаўлення да гліны ён таксама шукае ў дзяцінстве. Каля хаты бабулі, у якой часта адпачываў летам, быў цагляны завод. Побач процьма гліны. Так з хлапечай забаўкі падатлівы матэрыял ператварыўся ў справу жыцця. Поступил в художественную школу Пружонскую, в класс Георгия Филипповича Печникова. Вот. Закончил художественную школу и в 1992 году поступил в Минское художественное училище на отделение скульптура. Там проучился 4 года. И потом начал заниматься сам самостоятельно в Центре творчества детей и молодежи. Вел кружок и работал сам. Упершыню ганчарнае кола Віталь выпрабаваў не так даўно, года 4 таму. Вельмі дарэчнымі ў асваенні новага майстэрства сталі спецыяльная літаратура і відэаўрокі. У майстэрні працуе ўсяго 2 месяцы, а паліцы ўжо стогнуць ад багацця гліняных вырабаў, створаных за невялікі тэрмін. Роўнымі шэрагамі на іх выстраіліся збаны, талеркі, свістулькі ў тэхніке малачэння. Глина так приобретает дополнительные гигроскопические свойства, то есть водоотталкивающий эффект повышается. Ну и плюс декоративные, можно какие-то моменты такие интересные получаются, скажем так, узоры после молочения. Может быть и так глина, но когда она, скажем так, затонирована, как-то более интереснее смотрится. Рецепт малачэння керамікі вельмі просты. Пасля утыльнага апалу вырабы пакрываюцца малаком ці іншай малочнай сумессю і награваюцца да тэмпературы каля 300 градусаў.
Там эти жиры, которые находятся в молочных продуктах, они просто, получается, как в этот вот черепок проникают и заполняют поры. Вот. И при обжиге, получается, они заполняют все эти поры, получается водоотталкивающий эффект, скажем так. Вот. Ну, плюс еще декоративный. Увогуле, ініцыятыва адраджэння аўтэнтычнага рамяства керамікі як каталізатара развіцця камернага турызму на Пружаншчыне належыць раённаму экалагічнаму грамадскаму аб'яднанню «Агратур». Ідэю падтрымалі не толькі мясцовыя ўлады. Яна трапіла ў лік пераможцаў праекта садзейнічання развіццю на мясцовым узроўні ў Рэспубліцы Беларусь, які фінансуецца Еўрапейскім Саюзам і рэалізуецца праграмай развіцця ААН. Смысл вот этой мастерской для чего? Чтобы восстановить традиции гончаров Пружанщины, то есть вот как представлены вот здесь вот. Сначала мы хотим восстановить, скажем так, сами формы вот этих изделий, которые здесь тоже представлены. И на перспективу, конечно, черно-лощеная тоже. Старадаўні промысел на Пружаншчыне вядомы больш за 600 гадоў. Візітоўкай пружанскіх ганчароў быў чорнаглянцавы задымлены посуд, які пастаўляўся ў двары шляхцічаў, магнатаў і нават каралёў. Пасля вайны ў 1947 годзе тут была створана арцель керамістаў. Аднак праз 3 гады яна распалася, а ўсе ганчары пакінулі сваё рамяство. Верным яму застаўся толькі Антон Токаревский. Начинал он с чернодымной керамики. Затем на одном из керамашей он познакомился с мастером из-под Минска, который занимался глянцевой керамикой. Тот не захотел с ним делиться секретами изготовления глазури, глазированной керамики. И вот Антон Токаревский решил сам это попробовать. Долго очень мучился с рецептом. Много, как говорится, попыток его были неудачными. А затем все-таки он открыл для себя вот этот способ и тоже начал делать в большом количестве и глянцевую керамику тоже. Акрамя майстэрні ў флігелі дзейнічае выставачная зала, дзе прадстаўлены фотаматэрыялы, звязаныя з вядомым майстрам-керамістам. Гляч, донька, бонька, миска, кубок и так далее. А здесь представлены уже наглядно образцы этих изделий. Здесь черная керамика с рисунком, то есть черно-глянцевая. Но самое интересное из этих форм – это, наверное, сдвоенные горшочки. Это горшочки на 2 блюда. Иногда по центру еще находилась маленькая емкость для соли. Эти горшочки – аналог, можно сказать, наших современных контейнеров. То есть, когда проходили какие-то сезонные работы, допустим, сельскохозяйственные, то можно было брать перекус с собой вот в таких вот небольших горшочках. Памяць пра Антона Токаревскага увасабляе незвычайны арт-аб'ект, упрыгожаны мазаікай. Ганчарны горан, стылізаваны пад птушку разбрасцёртымі крыламі. Яе тулава нагадвае горан, а галава – сонца, якое сімвалізуе агонь у ганчарнай пячы. Елачкі, сетачкі, палосачкі на крылах перадаюць тыя ўзоры, якімі Токаревскі з любоўю упрыгожваў свае глянцаваныя гаршчкі. Ёсць тыя, хто памятае, а значыць, аднаўленне унікальнага забытага рамяства, якім калісьці пружаны славіліся на ўсю Еўропу, цяпер абавязкова адбудзецца.